Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю вас, дарагія сябры. Сённяшні мой суразмоўца прыехаў да нас з Масквы, тым не менш ён мае непасрэднае дачыненне да нашай Беларусі. Вось ягоныя словы. Беларусь гэта важна, кожны можа працаваць на карысць радзімы па-рознаму, і мы гэта робім. Сёння ў нас в гасцях доктар медыцынскіх навук, прафесар, старшыня Беларускага рэспубліканскага геронталагічнага грамадскага аб'яднання Андрэй Ільніцкі. Вітаю вас, Андрей Николаевич. Добрый день, Наум Яковлевич. Андрей Ильницкий, доктор медицинских наук, профессор, загадчик кафедры терапии, гериатрии и антиўзростовой медицины Института повышения квалификации Федерального медико-биологичного агентства у Москве. Нарадзіўся ў Полацку, скончыў Віцебскі медыцынскі інстытут, працаваў ва ўстановах аховы здароўя Полацка і Новаполацка, сумяшчаў практычную дзейнасць з навукова-педагагічнай працай у Полацкім дзяржаўным універсітэце. Андрэй Ільніцкі – адзін са стваральнікаў і старшыня Беларускага рэспубліканскага геронталагічнага грамадскага аб'яднання, уваходзяць у Савет Міжнароднай асацыяцыі геронталогіі і герыятрыі. Стваральнік навуковай школы ў галіне герыятрыі, аўтар вялікай колькасці навуковых прац, манаграфій і навучальных дапаможнікаў. Андрей Николаевич, спачатку давайте высветлім, што такое герыятрыя. Гэта ўсё тое, што тычыцца сталых людзей, сталага ўзросту. Это зараз на слыху. Асабліва гэтыя размовы наконт старэння пачаліся пасля павелічэння пенсійнага ўзросту, і ўсіх гэта раптам стала цікавіць. Так вось, ёсць геронталогія, это ўсё тое, што тычыцца старэння, а ёсць герыятрыя. Гэта асаблівасці медычнай дапамогі людзям сталага ўзросту. Гэта, напэўна, новае накіраванне ў медыцынскай практыцы, новае накіраванне, таму што я гляджу кніжкі вашы спецыяльныя, якія прысвечаны гэтай праблеме, і лекцыі, якія вы чытаеце паўсюль на гэтую тэму, гавораць пра тое, што сёння гэта праблема, якая цікавіць медыкаў таксама. Яна цікавіць медыкаў, цікавіць, я думаю, кожнага, таму што ўсе мы пастарэем, нікуды ты ад гэтага не падзенешся, але не настолькі яна новая для Беларусі асабліва. І, дарэчы, тут у Беларусі у 60-х гадах быў цэнтр па вывучэнню старэння па ініцыятыве акадэміка Купрэвіча. Гэта былы прэзідэнт, у свой час прэзідэнт Акадэміі навук Беларусі. Вось зараз на праспекце мемарыяльная даска, там у пачатку яго гонара вісіць. Так вось, ён стварыў сектар геронталогіі. Сам Купрэвіч быў батанікам, і ён лічыў, што калі такія расліны, такія дрэвы, як, напрыклад, баабаб, яны жывуць шмат соцень гадоў, то, значыць, чалавек гіпатэтычна можа жыць столькі ж. Так што тут у нас у Беларусі цэнтр. Што ж, будзем спадзявацца, што вось гэтая навука навучыць нас доўга жыць і быць здаровымі. Дарэчы, вы выступаеце з лекцыямі, адна з тэм, якіх гучыць, як правільна не ў дужках старэць па-беларуску, пра карысць вышыванак, моўнай практыкі, каштоўнасць жарту ў сучасным жыцці. Як можа быць звязана старэнне з такімі рэчамі вышыванкі, моўная практыка і гэтак далей? Вы ведаеце, што ўсё-такі чалавек стаў жыць дольш. І зараз мы сустракаемся з тым, што ў сем'ях, напрыклад, ёсць вось гэтыя наступствы вось гэтай большай працягласці жыцця. Напрыклад, шмат людзей, шмат якіх сем'ях мы зараз бачым людзей з дэмэнцыяй. Это зніжэнне памяці. І, на жаль, наша культура, яна не можа гэтым справіцца. Людзі не ведаюць, што з гэтымі людзьмі рабіць. Ім здаецца, што як у тым жарце. Дарагія сваякі, той ліст, у якім вы просіце грошай, мы не атрымалі. Вось людзям кажацца, што людзі з дэмэнцыяй, сталыя людзі, старыя людзі, што яны забываюць спецыяльна, што яны прыдурваюцца спецыяльна, што яны памятаюць толькі тое, што ім хочацца памятаваць. І на самой справе нам трэба вось з гэтым працаваць. А як працаваць? Трэба разумець, што гэта такое, па-першае, а па-другое, трэба займацца, як мы кажам, актывізацыяй гэтых людзей. Гэта значыць, яны павінны пастаянна напружваюць свой мозг, пастаянна
напружваць сваё мысленне. Ім трэба гуляць, ім трэба ўспамінаць сваё юнацтва. Калі гэта сталыя людзі, значыць, ім трэба ўспамінаць тое, як яны займаліся вышыванкамі. Гэтым чынам іх памяць захоўваецца на пэўным узроўні. Так што гэта вельмі важна. Ну а потым вы ведаеце, што геронтолагі, мы кажам пра тое, што старэнне ўдалае толькі тады, калі ў грамадстве ёсць добрае стаўленне да старэння. І у нас, на жаль, калі мы праводзілі сацыяльнае пытанне, то у нас старэнне оно звязана з нечым негатыўным. Это страх хвароб, гэта нешта прыгатаванне да смерці, гэта ўсё глупства. Чым чалавек павінен быць актыўным да самых сваіх апошніх дзён. І таму нам у грамадстве трэба змяняць стаўленне да старэння. Яно павінна быць больш прыязным. Людзі павінны разумець, што старэнне гэта адзін з этапаў жыцця. Андрей Миколаевич, ну вот вы живете и працуете в Москве, и в свой час вырашили стварыць беларускае рэспубліканскае геронталагічнае грамадскае аб'яднанне. Як вот такая ідэя прыйшла, і як вот яно стварылася, гэта аб'яднанне, як яно працуе? Мы знайшлі ініцыятыўных людзей тут у Беларусі, якія займаюцца старэннем, гэта і лекары, гэта і сацыяльныя працаўнікі, гэта і культуролагі, і журналісты, ну, тых, каго цікавіць гэтая праблема старэння. Зарэгістравалі яго. Ну, як працуюць, я магу сказаць, што недавно я чытаў артыкул у газеце «Беларусь сегодня». Вялікі артыкул пра наш праект, які мы рабілі і робім у Віцебскай вобласці. Ён працягваецца. Гэта праект па прафілактыкі дэмэнцыі. Мы туды выязджалі, мы аб'ехалі ўсю Віцебскую вобласць, мы там ладзілі некалькі канферэнцый, мы навучылі сацыяльных работнікаў, як трэба працаваць з людзьмі, у якіх быццам бы знижена памяць. Вось мы расказалі, якія практыкаванні праводзяць, іх вывучылі, ўсё. Зараз гэты праект працуе, і, дарэчы, мы на падставе гэтага віцебскага праекта мы унеслі прапановы ў Сусветную арганізацыю аховы здароўя, якая 2 гады таму распрацавала план дзеянняў арганізацыі аховы здароўя ў розных краінах па прадухіленню дэмэнцыі. Так вось мы, напрыклад, дзе Віцебскай вобласці паказалі, што не толькі лекары павінны займацца выяўленнем дэмэнцыі, а гэта праблема ўсяго грамадства. Таксама і людзі, і сацыяльныя працаўнікі, і гэтак далей. Полацк, родны горад. Я памятаю вас яшчэ, калі вы былі зусім маладым чалавекам, і ваш бацька Миколай Миколаевич Ільніцкі быў дырэктарам Полацкага гісторыка-культурнага запаведніка. Полацк, гісторыя, мова, гэта, напэўна, адтуль ідзе? Ну, канешне, гэта, ну, я фарміраваўся, калі так можна сказаць, і наша пакаленне ў 90-е гады, калі мы атрымалі моцную прышчэпку беларускасці. Канешне, тады Полацк асабляўся з будучыняй краіны, і шмат было дыскусій з гэтай нагоды. Ну, і зараз гэта традыцыя працягваецца. У Полацку усталяваны помнік, памятны знак беларускай дзяржаўнасці. Так што, канешне, цікавасць была вялікая да ўсіх гэтых беларускіх спраў. Так што, канешне, шмат мне даў Полацк. І, ведаеце, нават такія рэчы, напрыклад, я люблю класічную музыку. Гэта таксама з Полацка. Это таму, што ў канцы 80-х пачаліся фестывалі, знакамітыя фестывалі камернай музыкі, і мы у Сафійскім саборы, і мы тады слухалі, вы памятаеце, канешне, слухалі і Геннадзя Раждественскага, ён дырыжыраваў, і Валерыя Палянскага, які неадначасова прыязджаў, і Владзіміра Мініна, якога я зараз у Маскве я хаджу на канцэрты камернага хора, і спевакоў там быў, і Марыя Бегешу, і Ірына Архіпова. То есть у невялікім горадзе, па сутнасці, мы бачылі ўсю палітру сучаснай музыцы, прычым мы слухалі, ну, я памятаю дагэтуль, як Геннадзь Раждественскі нам апавядаў пра шніткі, і гэта былі не музычныя шлягеры, а гэта былі вельмі сур'ёзныя сачыненні, таму гэта задало планку на ўсё жыццё. Ну і потым, канешне, мой бацька Миколай Миколаевич, он вельмі сябраваў з Олегам Янченко, творчы лёс якога знітаваны з Беларусю, канешне, з Мінскам, і другая сімфонія «Белая вежа», яна пабудавана на беларускім фальклорным матэрыяле, і у Полацку адбылася сусветная прэм'ера 4-й сімфоніі «Слова полку Ігораве», і ён тут у Мінску кіраваў камерным аркестрам. Я памятаю, як мы сядзелі аднойчы, я думаю, боже мой, ён распавядаў пра свайго настаўніка Генрыха Густавіча Нігаўза, знакамітага піяніста, а той сябраваў з Пастэрнакам, якім я зачытываўся ў свае часы, ну,
Тады я думаю, боже мой, гэта вось перада мной сядзіць Янченко, потым Няўгаўс, а потым Пастэрнак. Так што гэта, канешне, фарміравала і характар, і густы. І я удзячны таму часу, і удзячны таму, што проста з'явіўся гэты час у Полацку. Ну і ведаеце, зараз гэта ўсё едзеш часам у таксоўцы, і кіроўца расказвае, як яны ўсе апантаны дагэтуль скарбамі, якія быццам бы ёсць там ля муроў Сафійскага сабора і падземнымі ляхамі. Так што гэта ўся такая міфалогія полацкая, яна жыве. У вас была сямейная бібліятэка, я памятаю, вельмі такая багатая бібліятэка, дзе многа было кніжак з аўтографамі пісьменнікаў. Она і зараз ёсць. Я прынёс гэта вось ваше калісьці даўно, яшчэ ў 95-м годзе. Падарыў Мікалаю Мікалаевічу. Вось гэта 95-й год. Вось цікава, канешне, з вашай бібліятэкі сустрэцца са сваёй кнігай. Дарэчы, ваша цытата. Вельмі важна правіваць беларускую мову нашым маладым урачам, каб яны ў літаральным сэнсе маглі на адной мове размаўляць са сваімі пацыентамі. Я быў шмат дзе ў свеце, магу вам сказаць, што ў геранталогіі ў многіх краінах гэтая праблема ёсць. Там людзі сталага ўзросту гавораць на адной мове, а грамадства на іншай. Якая вот сітуацыя, на ваш погляд, у нас? Ці знаходзяць агульную мову беларускія пацыенты і ўрачы? Не, ну яны, канешне, знаходзяць адну агульную мову. Ну, іншая справа, што памятаю, калі працаваў у Беларусі, напрыклад, хворы такого сталага ўзросту, мне казаў, у меня боль у клубе. Думаю, які клуб? На самой справе, ці моя бабуля заўсёды казала, і сталыя людзі дагэтуль кажа, вось такія паперы. Думаю, пры чым тут на рускай мове бумага? А потым праз шмат гадоў я чытаў зборнік ліставанняў Ларысы Геніюш, яна там таксама ў канцы кожнага ліста свайго піша, вось такія паперы. Тыпова такой беларускае ідыяматычны выраз. Так што трэба ведаць, канешне. Ну, я з вами згодны. Вы ўпэўнены, Беларусі ёсць усе шансы стаць добрым прыкладам таго, як наладжана сістэма клопату аб пажылых людзях. Ну, вось гэта прыемна слухаць ад земляка, які вот усё-такі на адлегласці, тым не менш цікавяцца нашымі справамі, і гэта сапраўды так. Ну, гэта так, і мы шмат дапамагаем, наше геронталагічнае аб'яднанне, мы шмат дапамагаем у большай ступені службе сацыяльнай абароны. Я павінен сказаць, што Беларусі на сапраўды моцная. І ў свеце, у Еўропе герыятрычная дапамога людзям сталага ўзросту, яна развіваецца пераважна ў сістэме сацыяльнай працы, сацыяльнай абароны. Так што тут у нас усё гэта наладжана, і я вам хачу сказаць, што, канешне, проста так сацыяльныя працаўнікі, яны не пакінуць чалавека у бядзе, у нейкім няшчасці. Тут, канешне, дапамогуць, это трэба прызнаць. Наша апытанка, я вас таксама запрашаю адказаць на нашы пытанні. Што для вас значыць патрыятызм? Я думаю, што трэба ў гэтым вялікім свеце памятаваць пра свае нейкія вытокі. Трэба памятаць, дзе ты нарадзіўся, ты месціны, яны натхняюць і даюць натхненне на ўсё сваё жыццё. Якія кнігі варта прачытаць кожнаму беларусу? Ну, кнігі, якія даюць адказы на нейкія пытанні сучаснага дня ў кантэксце гісторыі, часу. Я параіў прачытаць Алексіевіч, Святлану Алексіевіч. Што вы зараз чытаеце? Чорнобыльскую малітву у перакладзе Владзіміра Арлова. Дарэчы, таксама палачанін. А ваш любімы беларускі пісьменнік? Альгерд Бахарэвіч. І апошняе пытанне нашага бліца пытання, што для вас родная мова? Есть такі стары жарт. У сталага чалавека запыталі, так склалася яго лёс, што ён жыў, вандраваў па розных краінах, і яго запыталі, дзе твая радзіма, урэшце рэшт, у якой краіне? А ён паказаў на паліцу з кнігамі, сказаў, вось яна. Ну, вось я б сказаў, што мова гэта ёсць частка радзімы. Ну што ж, дзякуй. Мне застаецца толькі нагадаць, што сёння ў гасцях у нас быў доктар медыцынскіх навук, прафесар, старшыня Беларускага рэспубліканскага геронталагічнага грамадскага аб'яднання Андрэй Ільніцкі. Усяго найлепшага, да сустрэчы на тэлеканале Беларусь 3.